У цэнтры ўвагі наяўнасць паказальнікаў у крытычных кропках і іх фізічны стан. Мабільныя групы дзяржаўтаінспекцыі абследуюць кожны участак ад гарадскіх вуліц да хуткасных трас. Асаблівую ўвагу надаюць чыгуначным пераездам і зонам дарожных работ. Пасля завяршэння рамонту часовыя знакі нярэдка застаюцца на абочынах і ўводзяць вадзіцеляў у зман, а гэта можа стаць прычынай ДТЗ. На территории Гомельской области будут проходить профилактическое мероприятие «Контроль дорожный знак», основная цель которых – провести обследование улично-дорожной сети на предмет соответствия технических средств организации дорожного движения техническим нормативным актам, а также о наличии необходимости этих технических средств. Дапамагчы ў навядзенні парадку могуць і самі ўдзельнікі дарожнага руху, паведаміць аб няспраўным або адсутным знаку, а таксама аб пакінутых знаках-дублёрах пасля дарожных работ можна ў чат-бот «Добрая дарога». Усе заяўкі будуць апрацаваны, а інфармацыю перададуць дарожным службам для неадкладнага рэагавання.